Слуцкі збройны чын. Падчас польска-савецкай вайны тэрыторыя Беларусі была падзеленая напалам. Савецкія войскі хацелі захапіць нашыя тэрыторыі з аднаго боку, палякі з другога. І нават калі вайна ішла да завяршэння і бакі вырашылі падпісаць мірную дамову, думка беларусаў не ўлічвалася. На падпісанне рыскай дамовы, дзе дзялілі беларускія землі, ні прадстаўнікоў БССР, ні БНР не пусцілі. Пагадненні ўсталявалі паміж польскімі і савецкімі войскамі на тэрыторыі Беларусі нейтральную зону шырынёй каля 30 кіламетраў. Інфармацыя пра падзел Беларусі паміж Польшай і бальшавікамі выклікала хвалю абурэння ў беларускім грамадстве. На Случчыне ў сялянскім асяроддзі з'явіліся групы, гатовыя адстойваць незалежную Беларусь. 14-15 лістапада 1920 года ў Слуцку адбыўся першы беларускі з'езд Случчыны. Ён заклікаў сялянства на барацьбу за незалежную Беларусь у яе этнаграфічных граніцах і за інтарэсы сялянства. Дэлегаты з'езду выехалі ў вёскі Капыльскай, Цімкаўскай, Грозаўскай, Быстрыцкай і іншых валасцей, каб падрыхтаваць узброеныя атрады і заклікаць жыхароў да змагання. У атрады слуцкіх паўстанцаў сабралася сама меней 4000 чалавек, а па некаторых звестках ажно да 12 000. Было сфармавана два палкі, першы слуцкі полк і другі грозаўскі полк. 26 лістапада пачаліся першыя баі паміж беларускімі і савецкімі войскамі. Слуцкая брыгада зрабіла некалькі паспяховых атак побач з Капылём, Цімкавічамі і Вызнай. Па ўсім 100-кіламетровым фронце Капыль, Цімкавіч і Вызна бальшавікі вымушаныя былі адступіць. Беларускія аддзелы мелі вельмі моцную падтрымку з боку мясцовага насельніцтва, але ім бракавала зброі і амуніцыі. Слуцкая брыгада вызваліла ад бальшавікоў некалькі вёсак. Да беларускіх аддзелаў далучалася больш і больш людзей. Аднак, сабраўшы значныя сілы, раніцай 19 снежня Чырвоная армія пачала наступ, каб зліквідаваць зброенае паўстанне. Паўстанцы пачалі адыходзіць на захад. Штаб слуцкай брыгады адцяснілі да вёскі Заастравечча на рацэ Лань, за якой стаялі польскія войскі. Сюды збіраліся ацалелыя аддзелы паўстанцаў. 29 снежня 1920 году слуцкая брыгада стральцоў БНР адышла за раку Лань і была абяззброена і інтэрнавана польскімі вайсковымі ўладамі. Тэрыторыя Беларусі засталася разрэзаная папалам паміж Польшчаю і Савецкім Саюзам.